В историю народного костюма. В народном костюме душа и история. В нем песни колосьев и шепот полей. В нем нитью вплетается летопись вольная, сквозь сотни веков становясь все родней. Здесь в каждом орнаменте код сокровенный, защита от бед и к удаче призыв. Костюм наш народный, он вне переменный, он вечной красы безупречный мотив. Нам, белорусам, белорусского костюма историю полезно будет знать. Костюм о людях призовет подумать, о быте, нравах может рассказать. Коллекцию белорусских традиционных костюмов своего региона представляет Вишенковичский район Витебской области. Поглядите, коли ласка, якая на мне сёння спадніца. Ой, бачу я твою спадніцу. Асабліва колер. Гэта колер нашага вярхоўскага небу пасля дажджу. Да яшчэ памножаны на жаночую хітрасць. А хітрасць же ж адна у клетачцы. Ой, і пры чым тут клетачка? Ты ж як ідзеш па вуліцы, так віляеш своими кумпяками, что мужики нават головы скрутили, гледячи. Ой, все про твою спадницу. А вышиванка якая? А? У меня на рукавах. Тут же и квітнеючае льняное поле, тут же и синь васильков. А сукенка якая у вас прям з вашим гэтым ромбом пасуе? І так само з хусткай, ты паглядзі. Канешне, а заўсёды вярхоўская жанчына пры хустцы. Яе можна было повязать под бороду. Будешь такая степенная. Можно было повязать бабочкой. Вось так у нас дзяўчаты ходят падчас спякоты, калі жарка. Что степная бабочка у меня здесь сиделась? Лятая, бабочка, лятая. А можно повязать рожками наверх. И одразу видать, кто у гэтай хаце гаспадар. У кого які характер. Вось. Глядзіце, як прыгожа. А наогул замужнім жанчынам нельга было хадзіць проставалосамі. Таму гаспадыні, прачнуўшыся рана, пачыналі свае справы і абавязкова завязвалі хустку. Хустка была павязана вось так. І валасы прыкрытыя, і пад барадой нямулі. Гэтак яны ўпраўлялись па гаспадарцы. А калі патрэбна было выйсці на сяло, у іх была хустачка для выхаду. Тады яны рабілі вось так. Ва ўсякім разе у нас на Вярхоўшчыне выглядалі вось. Як прыгожа. Ай, Ганна Павловна. Ой, а што гэта за Маўля Гурынскі з'явіўся? Яночка, ты где здабыў такі прыкід, в якім хэнді? І куды ты ў ім мецішся пайсці? Hello, people! Ганна Павловна,
Гэта ж апошні піск. Штаны у шкарпэткі, шкарпэткі у барэткі. Так нават зараз у Парыжы ходзяць. Ой, наконт Парыжу не ведаю, бо не была. А у нас у вярхоўі ад твайго прыкіду нават смех курэй валяюць. Ай-ай, вы ж гляньце на яго, як той незапоўнены бланк. Ні гонару, ні колеру, ні пячаткі, ні поясу. Ганна Павловна, дык ён же ж нават не саромеецца гэтага выгляду. Ён нават ім ганарыцца. Гэта ж непарадак, непарадак. Тэрмінова трэба вярхоўскі скарб здабываць. Трэба нам з гэтага моўлі рабіць вярхоўская мача. Алена, цягні хутчэй кашулю, ды тую, што з вышыўкай. Ага, Аленачка. Ну што, Янка, дзівіся і плач ад зайздрасці. Бач, якая вышыванка. Гэта вярхоўская крыптаграфія. У ёй зашафраваны рэцэпт вечнай маладосці. А яшчэ вярхоўскія дзяўчаты па кашулі чыталі, якая ім достанецца свякруха. Калі шавочкі роўненькія, то і свякруха будзе спагадлівая. А калі шаўкі ў розныя баўкі, ой, баба яна ўзрыўная. А вообще, многое залежыць ад мужика. У добрага мужика і на вароне корона, а з дрэнным і княгіня згіне. Ну што, здымай з яго окуляры. Шапку здымай. А зараз скидывай барэткі. Ага. Барэткі не шапайце, яны ў мяне шчаслівыя. Шчаслівым ты будзеш, калі мы цябе пераапранем, пераабуем, ды поясам падвяжам. А пояс павінен быць даўгі. Каб калі што суседа да плота прывязаць, калі забыўся пазыку вярнуць. Ну што? Круцісь давай. Круціся, як верацяно. А зараз капялюш. Ой, ці дыхаецца табе? Дыхаецца, але як цераз раз. Нічога, звыкнешся, дзе ты дзенешся. Капялюш яму давай. Ну вось, калі капялюш так, то адразу бачна, што гэта хлопец-гуляка. А вось роўненька. Гэта чалавек з перспектывай, а не абы хто. Ну як табе? Слухайце, Ну? а я ў гэтым вярхоўскім тюнінгу адчуваю сябе неяк вышэй. Здаецца, цераз дзіну перайду і ног не замачу. А я і не ведаў, што лён так бадзёрыць. Да я сябе адчуваю амаль князем Сапегай, які па дзвіне на шпацыр выйшаў. Ну вось, цяпер ты у нашай камандзе, вось цяпер парадак. Цяпер у такім прыкідзе можна хоць на подуму, хоць пад вянец, як кажуць, хоць у пір, хоць у мір. Бо вярхоўскі строй – гэта бренд, гэта правераны стагоддзем. Карацей кажучы, хочаце быць у трендзе, зазірніце ў бабулін куфар. Кліч надвольцы нас сабраў.
вярхоўскі строй усіх абаяў. Мы стыльные, мы модные, мы Вешанковичи, народ!